Рэдкія выданні з фондаў нацыянальнай бібліятэкі, а таксама адзіны ў Беларусі вышэйшы заканадаўчы акт вялікага княства літоўскага. Выстава старадрукаў, якая да гэтага была прадстаўлена ў сталіцы, зараз экспануецца ў музеі гісторыі Магілёва. Гэта сапраўдная падзея ў культурным жыцці ўсёй Беларусі, прымеркавана 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Я лічыў, што беларусы гэта нацыя кніг, якія спрадвеку пісалі кнігі, перапісывалі, друкавалі, перадрукоўвалі. І самае галоўнае, напэўна, чыталі гэтыя кнігі. І на сённяшні дзень, мабыць, гэта адна з самых чытаючых нацый у міры. На выставе ў Магілёве прадстаўлены экспанаты музея гісторыі горада, музея гісторыі беларускай літаратуры, а таксама ёсць кнігі з фонду нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Сэрцам гэтай экспазіцыі безумоўна з'яўляецца статут ВКЛ 1588 года. Нагадаем, што ён вярнуўся на тэрыторыю Беларусі 5 год таму. Гэтае вяртанне стала магчымым дзякуючы папулярнаму зараз краўдфандынгу. Гэта, так бы мовіць, народна-грамадскае фінансаванне. Па словах дырэктара музея гісторыі Магілёва, грашовыя пераводы для набыцця выдання паступаюць нават і з іншых краін. Акрамя статута ВКЛ на выставе і іншыя не менш цікавыя экспанаты музея гісторыі Магілёва. Мы далі практычна ўсе свае самыя каштоўныя экспанаты. Гэта статут ВКЛ, гэта кніга Казіміра Семяновіча «Вялікае мастацтва артылерыі», таксама купленая за кошт грамадскасці. Гэта кніга «Діоптра» альбо «Зерцала» Магілёўскай друкарні, таксама часоўнікі і псалтыры Магілёўскай друкарні 18-го стагоддзя. Адметнасць гэтай выставы ў тым, што некаторыя кнігі прысутнічаюць у Магілёве ўпершыню. Гэта кнігі надрукаваны ў Магілёўскай рыма-каталіцкай кансісторскай друкарні ў 18-м стагоддзі. Наталія Юдакімова, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.